Вітаем, шановное гаспадарства. 19 ліпеня, нядзеля, у эфіры «Раніца з Белсатам», у студыі Кацярына Раецкая і Денис Дудзінскі. Ну і галоўная падзея сённяшняга дня – гэта, вядома, чэмпіянат, фінал чэмпіянату света па футболе. Самае галоўнае. А 22 гадзіне беларускага часу на стадыёне MetLife у Нью-Йорку сустрэнуцца зборныя Іспаніі і Аргентыны. І мы сёння будзем шмат гаворыць пра гэты чэмпіянат, на жаль. Згадаем яго герояў і галоўная сенсацыя, таксама разбяромся, як гэты менавіта чэмпіянат паўплываў і ўплывае на палітыку. Ну і хто паўплываў на чэмпіянат таксама з палітыкаў, напрыклад. То бок пагаворым пра Трампа. Здаецца, ўсё часцей ён шукае, як здзівіць свет сваімі заявамі непаслядоўнымі. Забабонамі. І забабонамі таксама. Але мы будзем сёння разбірацца, гэта хітрая палітыка ці папулізм. А вы, калі ласачка, пішыце, беларусы, пішыце, што вы думаеце пра Трампа ў каментарах да гэтай трансляцыі. Хто грае сёння? Іспанія і Аргенціна. Але ўсё гэта крыху пазней, бо мы павінны памятаць не толькі даты, якія датычацца святаў ці спорту. Ёсць і цяжкія падзеі, сумныя гадавіны, пра якія нельга забывацца таксама. 20 ліпеня будзе 10 гадоў, як у Кіеве выбухоўкай быў забіты журналіст Павел Шарамет. Гэта адно са злачынстваў, за якія ўсё яшчэ ніхто не панёс адказнасці, таму вельмі важна працягваць гаварыць пра яго, не гледзячы на ўсе астатнія падзеі, на рэпрэсіі, на вайну і на ўсё тое, што перакуліла наш свет. Трэба, каб ведалі і тыя, хто мае дачыненне да гэтага злачынства. Мы памятаем. Таму пачнем мы нашу раніцу з размовы з жанчынай, якая добра ведала Паўла, але акрамя гэтага яна ведае з уласнага досведу, як улада знішчае сваіх апанентаў і як цяжка бывае дамагчыся пакарання забойцаў. Міраслава Хангадзе, журналістка, грамадская актывістка, удава выкрадзенага і забітага ў 2000 годзе украінскага журналіста Георгія Хангадзе. Сёння Міраслава жыве ў ЗША, выступае за свабоду медыяў, бяспеку журналістаў і працягвае дабівацца правасуддзя ў справе аб забойстве яе мужа. Вашага мужа Георгія Хангадзе выкралі і забілі ўжо амаль 26 гадоў. І вось таксама яшчэ адна сумная дата. 10 гадоў таму быў падарваны выбітны беларускі журналіст Павел Шарамет. Калі вы сёння азіраецеся вось на гэтыя две трагедыі, на вашу думку, што іх аб'ядноўвае? Я думаю, што іх аб'ядноўвае найперш любоў да свайго народу, любоў да журналістыкі, адданасць гэтай справе. Яны абодва былі вельмі яскравымі асобамі і імкнуліся рабіць усё, што было ў іхных сілах, каб расказаць людзям праўду пра грамадства, пра жыццё, даць разуменне гэтага грамадства. І, вядома, яны змагаліся супраць узурпацыі ўлады, супраць карупцыі. Гэта, насамрэч, дзве галоўныя рэчы, якія іх аб'ядноўвалі. І яны былі проста добрымі людзьмі, выдатнымі мужчынамі, вельмі блізкімі ў сваіх каштоўнасцях. Ну, вось ёсць такі цікавы момант. Маці Паўла Шарамета казала, што ён нарадзіўся з працягнутай наперад рукой, таму ён як бы не мог быць абыякавым, ніколі не маўчаў, і вось такім самым быў Георгій. Вось як вы думаеце, чаму менавіта такія людзі, якія вельмі любяць жыццё і любяць прафесію, становяцца ўрэшце мішэнямі? Такіх людзей няшмат. Гэта людзі, якія не баяцца. Яны не маюць пачуцця страху, і для іх прынцыпы і адданасць прафесіі вельмі важныя. Несці сваю місію для іх таксама надзвычай важна. Таму яны часта трапляюць у складаныя сітуацыі. Вядома, журналістыка заўсёды рызыкоўная справа. Але такіх людзей, якія не маюць страху, няшмат. Я ведаю, напрыклад, што такая была Ганна Паліткоўская ў Расіі, якую забілі. Такі быў Георгій, такі быў Павел. Яны ставяць свае прынцыпы і сваю місію вышэй за страх за ўласнае жыццё. Менавіта гэта іх і аб'ядноўвае. Калі б вам было трэба сфармуляваць, скажем так, галоўны урок, які украінскае грамадства і беларускае павінна было б вынесці з жыцця і смерці і Паўла, і Георгія,
як бы ён гучаў? Напэўна, галоўны урок у тым, што такія людзі, як Павел і Георгій, калі не сваім жыццём, то сваёю смерцю змяняюць грамадства. Такіх асобаў трэба падтрымліваць. Ніколі нельга складаць рукі. Трэба падтрымліваць тых, хто гатовы рызыкаваць дзеля іншых. Менавіта супольнымі намаганнямі мы можам зрабіць жыццё нашых родных і ўсяго грамадства лепшым. Гэта, напэўна, самае важнае. Абодва гэтыя чалавекі змянілі свае краіны. Нам усім патрэбныя такія людзі. Цяпер мы называем іх зоркамі, але насамрэч гэта святло ў канцы тунэля. Яны даюць нам надзею на развіццё і на жыццё. Ведаеце, я так, неяк прызвычаіўся, амаль кожную размову, якую раблю, завяршаць такім пытаннем, а можа я ў вас нешта не спытаў, і калі гэта так, то можаце выказаць тое, што у вас ёсць на душы і на сэрцы, і скарыстацца магчымасцю і звярнуцца да беларусаў. Што б вы ім хацелі б сказаць, напрыклад? Першае, чаго б мне хацелася, каб і Георгій, і Павел жылі. На жаль, іх ужо няма. Але калі іх ужо няма фізічна, то мы павінны падтрымліваць памяць пра іх. Іхная справа дагэтуль жыве. Пакуль мы захоўваем гэтую памяць, яна трымае нас і вядзе наперад. Беларусам я хачу пажадаць сілы і, напэўна, і, напэўна, адвагі. Я не ведаю, што яшчэ сёння можна зрабіць у Беларусі, але вельмі хачу аднаго цудоўнага дня прыехаць у Менск, пабачыць гэты выдатны горад, у якім я ніколі не была. Я знаёмая з вельмі многімі беларускімі актывістамі і шчыра спадзяюся, што калі-небудзь вы вернеце сабе тую краіну, якую былі вымушаныя пакінуць. Гэта была выбітная журналістка Міраслава Ангадзе. Вялікі вам дзякуй. Цалкам інтэрв'ю з Міраславай Ангадзе, размову пра журналістыку, уладу, пра Павла Шараметы і бяспеку журналістаў у сучасным свеце вы знойдзеце на нашым сайце і ў вечаровых эфірах Белсат. А мы працягваем размаўляць на актуальную тэму для нашага грамадства, тэму злачынстваў і пакаранняў. Дыктатуры не вечныя, гэта ведаюць усе, хто хоць крыху вучыў гісторыю. Аднойчы не стане Лукашэнкі. Беларусы вернуцца. І што будзе з вось гэтымі людзьмі, якія крыўдзілі беларусам, з гэтымі служкамі рэжыму? Ці будуць яны пакараны? І вось, ведаеце, адказ на гэтае пытанне мы будзем шукаць сёння з нашым госцем. У нас у студыі юрыст, заснавальнік юрыдычнага клуба Rule of Law for Belarus, Максім Палавінка. Максім, вітаем. Вітаю вас, дзякую. Нам усім прыемна марыць, што калі Беларусь будзе свабоднай, вольнай, калі мы ўсе вернемся, мы абавязкова сустрэнемся з тымі, хто прынес нам тыя самыя пакуты, хто беларусам прынес пакуты. Гэта і палітыкі, гэта і прапагандысты, і базікаўцы, і ўсе губопікаўцы, губазікаўцы, усе гэтыя КДБшнікі. Што трэба рабіць? Што такое люстрацыя? Ці трэба ужываць гэта ўсё, выкарыстоўваць гэта ўсё? Як адказваць самому сабе на пытанне, што мы, вольныя беларусы, у вольнай Беларусі, будзем рабіць з тымі, хто зняважыў нас такім чынам? У вас даволі-такі складанае пытанне для раніцы нядзелі. І я, на жаль, не тая асоба, якая будзе крычаць усіх пакараць, і будзе пытанне толькі сосны ці бярозы. А мы так спадзяваліся, Максім, шчыра кажучы. Я зусім не аб гэтым. Выбачаюся, калі кагосьці гэта раздражняе, але, на мой погляд, вельмі важна на гэтым шляху не стаць імі. Таму проста, калі мы станем імі, вось тыя, хто не паважаюць закон, тыя, для каго ўсё добра вядома, хто прав, хто вінаваты, каму не патрэбны ніякія працэдуры, а патрэбна толькі ведаць, што гэта не наш, таму мы его можам пакараць. І он нам не лаяльны, таму яго месца ў турме. Вось нам важна не стаць імі, нам важна змагацца дзеля высокай мары. І калі я вельмі раю ўсім рабіць час такое практыкаванне, вось пералічыць тыя рэчы, дзеля якіх мы зараз
працуем, змагаемся, выходзім у эфіры і гэтак далей. Там дэмакратызацыя Беларусі, беларуская мова як асноўная дзяржаўная, пакаранне злачынцаў, пакаранне найвышэйшых асоб, усталяванне свабодных выбараў, то варта разбірацца, што з гэтага мэта, што з гэтага сродак. І сродкі ніколі не павінны становіцца мэтамі. І калі нейкі сродак, напрыклад, там агульнае пакаранне, вось нам здаецца, што ўсе павінны сесці, хто не за нас. Гэты сродак, ён відавочна стане у супрацьлегласць з больш высокімі мэтамі, напрыклад, пабудавання ў Беларусі вяршэнства права. Гэта вось тое, чым я займаюся, тое, што мне здаецца вельмі важным для Беларусі будучыні, вяршэнства права, калі права абмяжоўвае ўладу. Калі не ўлада кажа, вось вы вінаватыя, а мы пад гэта падцягнем усё права, якое будзе у нас, прымем адпаведныя законы, нашы суддзі будуць слухаць толькі нас і саджаць у турму тых, хто не з намі, тых, хто чыё злачынства не быць на нашым баку. Вось. І гэта вельмі уплывова, каб мы рабілі ўсё па сапраўднай працэдуры і не станавіліся тымі, хто выкарыстоўвае права супраць. Вельмі Пакараць карнікаў. паважаем працэдуры вельмі, але вось пытанне сілавікі, якія білі, забівалі і пыталі людзей, і суддзі, якія працягваюць выносіць і выносілі вось гэта тое, чаго не існуе, але яны прыдумвалі, як пакараць чалавека. Працэдура, зразумела, можна нават пачакаць гэтую працэдуру, але ці ёсць гарантыя... Напрыклад, пачакаць, пакуль яна выбудуецца, але ці існуе варыянт, што яны не будуць пакаранымі, што пасля гэтых нашых дэмакратычных працэдураў, якія мы выбудуем, усе скажуць, яны нічога не зрабілі, яны проста судзілі, яны рабілі сваю працу. Яны зрабілі, но... Яны рабілі сваю працу, гэта проста іх праца. А хто будзе, калі не яны, хто будзе далей працаваць у вольнай Беларусі? Так, ось гэта даволі шмат пытанняў, якія трэба разабраць. Па-першае, мне заўсёды не падабаюцца аргументы на кшталт, хто будзе працаваць. Беларусь невялічкая краіна, і мне здаецца, што нават калі мы вырашым у нейкі час, што варта замяніць усіх суддзяў, падрыхтаваць 1000 суддзяў, гэта не такая не тое, што не нельга зрабіць у адпаведныя тэрміны. Таму я гэты аргумент увогуле не гляджу яго. Але я гляджу у іншыя аргументы. Наконт сваёй працы. Дзяржава сапраўды робіць шмат рэчаў, любая дзяржава, якія не падабаюцца. Я зараз прашу не бачыць у гэтым аўтызм, што на кшталт тых жа разгонаў дэманстрацыю у Францыі і так далей, але у дзяржавы ёсць функцыя правапарадку. І калі мы і адпаведныя працэдуры кажуць, гэта ўвогуле адпавядае правапарадку ці не адпавядае. Калі кажуць, што суддзяў трэба пакараць і тых, хто імплементаваў гэтае рашэнне, ёсць такі цікавы прыклад. У Даніі доўгі час існавалі законы аб тым, згодам з якімі інуітаў увогуле стэрылізавалі. І судовыя працэдуры таксама... У Грэнландіі. Так, у Грэнландіі, так. І судовыя працэдуры таксама гэта імплементавалі ў жыццё. І вось пытанне. Ці суддзі адказныя за тое, што дзяржава звар'яцела? Ці адпаведны суддзя, які падпісаў паперу, што вось гэтых варта стэрылізаваць, ён павінен... То есть, калі мы берем Данію, уже ўсё не так відавочна, як у нас у Беларусі. І варта разумець, што тое, што нам здаецца відавочным, можа быць зусім невідавочным з пункту гледжання стандартаў. Адкажы на гэтае сваё пытанне наконт інуітаў. Гэтыя суддзі... Суддзі не адказныя за гэта. Ну, калі мы кажам пра краіну, у якой вось гэтыя веткі ўлады, калі ёсць выканаўча, ёсць судебная, а зараз мы кажам пра Беларусь, у якой уся ўлада і ўсё падпарадкоўваецца ўладзе. Ну, то бок, суддзя ў Беларусі зараз гэта не нейкі незалежны такі эксперт, які, як у Амерыцы, выносіць нейкі прысуд і такую, таму што для дзяржавы гэта добра. Вы абсалютна правыя, і гэта вы якраз скажаце ў мой бок, таму што гэта сістэма. Ну, не адказаны выканаўцы за сістэму. За сістэму адказныя тыя, хто яе будаваў. Але, тут ёсць таке выключэнне. Відавочна, мы не павінны казаць, што адказнасць за злачынства гэта толькі там
тым, хто будаваў, тым, хто гэтай сістэмай кіраваў. Канешне, ёсць і першыя вучні. Ёсць першыя вучні, сапраўды іх. Іх можна знайсці тыя, хто рабіў тое, што не описывалось ни инструкциями, ни законодавством. Там есть кого. Яны рабілі так, тому што яны так хацелі. Яны так хацелі, і яны знішалі тую функцію, якую яны павінны выконваць. Мы там з калегамі абмяркоўвалі, ось падаецца, што па беларускім суддзям, напрыклад, максімальна, то есть больш-менш відавочнае, напрыклад, парушэнне, гэта суды на Крэсціна, дзе збітыя людзі ў крыві кажуць, мне тут ламалі нагу, а суддзя кажа, гэта не адносіцца да справаў, то есть суддзя бачыў, што гэта увогуле нават не імітацыя працэса. Відавочныя рэчы. Тое, за што ён адказвае, гэта за працэс. Суддзе даволі-такі складана будзе прад'явіць, напрыклад, там, ты павінен быў ужываць там норму міжнароднага пакта о грамадзянскіх і цывільных правах, а не тое унутранае заканадаўства, якое ёсць. Гэта будзе даволі складана прад'явіць. Гэта я адразу кажу, мой пункт гледжання, што мы, вот гэта матэрыяльнае права, што ты прымяніў адно, а не прымяніў іншае, гэта будзе, неверагодна. Але вось там, дзе ты суддзя, і ты адказваеш за працэс, ты адказваеш, каб у вінавачаным быў адвакат, каб адвакат пачытаў справу, каб адвакат мог прад'явіць доказы, каб людзі, якія знаходзяцца ў атмасферы несвабоды і кажуць аб катаваннях, што гэта подпіс іх з парушэннем атрыманы, ты суддзя, ты за гэта адказваеш, за тое, каб працэс быў працэсам. І гэта можна будзе разглядаць як парушэнне. Аналагічнае пытанне па сілавіках. Сілавікі іх наймаюць на тое, каб яны прымянялі сілу ў адпаведных выпадках. І далей... Глядзім, гэта адпаведны выпадак? Так, гэта быў, з іх кропкі гледжання, гэта адпаведны выпадак. Нават не кропкі гледжання, а з той усёй атмасферы і того ўсяго, што было. Напрыклад, адзін з прынцыпаў вяршэнства права – гэта прадказальнасць права. Што такое адбылося ў 2020 годзе, што тое, што раней было законным і ніхто гэтаму міліцыянту не казаў нічога, так? Жоўтыя біркі з'явіліся у людзях, асуджаных па 328 артыкулу па наркотыкам. Яны тады з'явіліся, они не па экстрэмістам з'явіліся. Так, была адпаведная частка грамадства, якая змагалася з этим, эксперты казалі, што гэта немагчыма, але ніхто не казаў, што ўсе міліцыянты, вось яны злачынцы. Зараз вельмі добра адказваце на пытанне, калі гэта злачынства, то калі яно пачалося? Калі гэта стала незаконным, чаму грамадства не турбавала тое, што адбывалася па 2020 года, хаця амаль усе практыкі былі і раней. То есть, что такое адбылося? Чаму злачынства пачало здзейсніцца вось гэты час? Давайте вернемся не да вось гэтай такой шырокай пратэснай часткі, а, напрыклад, да катавання ў вязніцах. Гэта тычыцца не толькі палітвязняў, але і палітвязняў у першую чаргу. Гэта і холад, і гэта катаванні, пыткі, і хлёрка на падлозе, і збіванні. Гэта ўсё было не толькі з палітвязнямі, гэта ёсць і з крымінальнікамі, і з тым, на каго трэба націснуць. І гэта існавала заўсёды. І нібыта мы зараз робім выгляд, што грамадства вінаватае ў тым, што яно не звяртала ўвагі на тое, што рабіла дзяржава. Так? Як я казаў, заўсёды ёсць першыя вучні. Першыя вучні, якія павінны несці адказнасць за тое, што яны нават у той сістэме, якая была пабудавана, яны распараджаліся той малой доляй свабоды, часткай свабоды, якая была, а свабода была. Свабода была у тых, хто гэтае права выконваў, і тых, хто рабіў, працаваў у адпаведных арганізацыях суддзі, там, назіральнікі і так далей. Вось тыя, хто відавочна, масава гэтай свабоды распараджаўся ў бок таго, каб катаваць, у бок таго, як здзейсняць адпаведныя, дакладныя злачынствы. Не тое, што удзел у сістэме. Давайте адкідваць. То есть мы не павінны казаць аб злачынствах там, дзе проста глупства, лаяльнасць,
ложна зразумелыя інтарэсы дзяржавы. Гэта ўсё можа быць, гэта ўсё можа быць. Мы, калі мы плануем будаваць Беларусь, у якой ніколі болей, нават калі ёсць мэта і нават калі нам зразумела, хто не правы, то мы павінны дзейнічаць у адпаведнасці з тым, што лаяльнасць — гэта не злачынства. Мы можем, вот вы испытывали про люстрацию. Это может быть глупство, все что заўгодна, але ж не злачынства. Але ж не злачынства, так. Вельмі есть такі добры тэст, ён не беларускі тэст, гэта справа архітэктара Буцягіна у Крыму, і дзе вось даволі такі складаная спрэчка глупства і власне, нельга лаяцца ў эфіры, я ведаю, глупства, і гэта ўвогуле злачынства, альбо просто гэта глупства. Глупства — гэта тое, што не перашкаджае людзям жыць і не... Гэта яго справа. Не забірае у людзей іхныя правы. То бок, зараз вялікая колькасць беларусаў была затрыманая, катаваная, выгнаная з краіны. Мы ўсе зробім выгляд, што гэта так. Гэта нейкі такой варыянт лаяльнасці, але тады людзі, калі яны... І калі гэта будзе доўга, калі гэтыя працэдуры будуць выбудоўвацца доўга, людзі будуць рабіць самасуд. Бо за сваіх дзяцей, за сваіх родных, за сваю, не ведаю, маёмасць, за сваю краіну, за час жыцця, які яны страцілі, калі ў людзей будзе магчымасць... Я спадзяюся, што гэтага не будзе, але самасуд — гэта такая рэч, якая можа працаваць, калі не працуюць механізмы. Я разумею, што вы кажаце. Мне вельмі патрэбна, каб гледачы не падумалі, што я супраць пакаранняў. Я за пакаранне, відавочна за пакаранне, але я за тое, каб пакаранні былі сапраўды, мелі дакладную мэту, мелі дакладную працэдуру. Тыя, першыя вучні, тыя, хто сапраўды там, дзе можна было не біць, біў, тыя, хто выляваў там на падлогу гэтую хлорку. Ты маеш на ўвазе лепшы. Лепшыя. Вось той самы... Так, лепшыя стаханаўцы. Таму што караць адпаведнага чалавека за тое, што ён частка сістэмы, гэта даволі такі неправільна, таму што пасля перабудовы, уявіце себе, пасля перабудовы усе ж таксама будуць часткамі сістэмы. І што, мы які сігнал даем? Што калі ты частка сістэмы, то ты за гэтую сістэму адказваеш заўсёды? Нет, у цябе ёсць больш значная рамка, у цябе ёсць больш значныя умовы твоего функцыянавання, і ты адпаведна з імі працуеш, нават калі наступнай уладзе гэта не падабаецца. Даслоўная цытата, я ўспомніў, гэта са Шварца, з дракона. Усіх вучылі, але ж чаму менавіта ты стаў лепшым вучнем? Так. Дзякуй вялікі. Складаная размова, і ўсё гэта макіявіялізм, кантіянства... Хутчэй кант. Дзякуй вялікі. З намі быў Максім Палавінка, юрыст, які прапанаваў беларусам працаваць па нейкіх правілах. Паглядзім, а беларусы правілы любяць, таму паглядзім, як гэта ўсё вырашыцца. Але гэта цікавая ідэя. Размаўляць з людзьмі — гэта самы просты спосаб даведацца пра жаданні, перавагі, мары людзей. Менавіта гэта зрабілі журналісты Белсату на імпрэзе, якую ладзіла ініцыятыва Мальдзіс. Яны спыталі пра найлепшыя беларускія відэапраекты. Вось які спіс атрымаўся. Любимых белорусских проектов очень много. Это могут быть какие-то проекты и про еду, и про моду, и про культуру, и про все что угодно. Но вот сейчас меня как-то очень греет проект белорусских комиков Федрака Мирзализаде и Паши Кривца «Низкие умы». Wall Street Journal. Да. Написал о том, что в России запустили программу стоимостью $26 миллиардов, направленную на то, чтобы продлить жизнь Путина. На 2 года. Если вот ваши зрители не смотрели, обязательно рекомендую, потому что вот на Белсайте много новостей, таких серьезных про политику, а вот там у них реакция на эти новости, они как-то очень смешно и хлестко обсуждают все то, что нас как бы в реальной жизни заставляет грустить, а там можно посмотреть и посмеяться. Мне очень нравится, для меня это открытие.
Это был день рождения Джонни Космика, который я помогал оформить. Он меня подкупил изначально кристально чистой, понятной, очень теплой идеей. Она как будто была всегда в пространстве, но ее одновременно и не было, этой идеи. Ее никто не мог словить. Вокруг человека, перформера, я бы сказал даже, перформера, который постоянно документирует все, что происходит вокруг него, а потом это все превращает в такую сеть образов, тем самым объединяя людей, которые, возможно, даже друг друга никогда не видели. Это очень круто. И проект, и само мероприятие получилось безумно теплым. Мой любимый белорусский проект – это «Загляни солнце». Мне кажется, что, во-первых, в нем есть классная преемственность. Его делал когда-то Никита, сейчас его делает Саша. Ну что, сегодня расскажу вам про белорусский телек, але про той, яких глядеть было не зашквар. Он интересный, классный, динамичный, он не про скучную историю, которая у нас когда-то была, не ой, начиная когда-то там и заканчивая вот сейчас. Он про какие-то определенные события, которые повлияли на жизнь белорусов, которые нам могут быть интересны. Это, скорее всего, опера «Дикое поливание» короля Стаха. Первое, и целый ряд пунктов. Первое, мы собрали творческую группу, технологическая группа была британская, творческая группа вся была белорусская, это было принципиальное решение. И потом эти люди стали получать призы в Европе, не в Англии, не только в Англии, да, которые впервые участвовали в таком масштабном проекте. А второй, быстро скажу, это проект, в котором я принимал участие как художник. Это фильм Андрея Кашперского, в частности, короткий метр «Суд мертвых», который мы отсняли, он сейчас есть на YouTube, его можно посмотреть. Но и с радостью анонсирую, что мы будем снимать этот полный метр этого фильма уже в начале следующего года. И надеюсь, что он скоро выйдет. Но этот проект потрясает своей глубиной, проработкой. И эта вселенная Андрея меня учит не бояться больших, с одной стороны, сложно прорабатываемых, но идей. Першая палова нашай праграмы часта закранае палітычныя пытанні. Не адыдзем мы ад гэтай традыцыі сёння. Прапановваем пагаварыць пра Трампа і ягонае стаўленне да Беларусі. У каментарах, калі ласка, пішыце, што вы думаеце пра Трампа. Цікавае пытанне. Толькі цэнзурна. Што вы думаеце пра Трампа? А да нас ужо далучаецца паліталагіня, амерыканістка, галоўнае слова амерыканістка, міжнародная аглядальніца Александра Філіпенка. Вітаем, Александра. Доброе утро, здравствуйте. Доброе ранце. Дзякуй вялікі, што вы сёння з намі. На пачатку 2025 года Трамп, як мы памятаем, відавочна хацеў хуткіх перамоваў з Масквой і дэманстраваў гатоўнасць ціснуць на Киев. Цяпер мы назіраем больш шчыльны контракт Трампа з Зеленскім і ўзмацненне ціску на Расію. Што адбываецца? Чаму прэзідэнт США рэзка змяніў сваю пазіцыю, сваі наратывы зараз? Если цитировать президента Зеленского, то дальнобойные санкции Украины работают. Вот ровно так и происходит. Вот это тоже дальнобойные санкции, которые воздействуют на Белый дом. В действительности Дональд Трамп сменил свою позицию, да и весь Белый дом сменил свою позицию, потому что достаточно посмотреть на Джей Ди Венса. Даже не Дональд Трамп здесь интересен, особенно Джей Ди Венс, вице-президент США, который был последовательным критиком Украины, который, будучи еще сенатором, голосовал против законопроекта в помощи Украине. Он был тогда сенатором от штата Огайо. Когда он был кандидатом в вице-президенты, он также выступал против помощи Украине, говорил, что ему вообще-то плевать, что будет с Украиной, говорил он это в интервью. Дональд Трамп, как известно, позиции свои иногда меняет, иногда по-разному смотрит на вещи, часто меняет быстро эти позиции. Но все, что касается администрации Дональда Трампа, явно мы видим смену. Смену отношения к Украине, смену отношения к Киеву. В первую очередь это связано, конечно же, с положением на фронте. В любом случае, вот действительно, здесь ничто иное не изменило бы ситуацию.
то, как Украина отстаивает свою территорию, возвращает оккупированные территории, несмотря ни на какие российские возможности в смысле количества людей, отправления количества людей на убийство, на фронт, несмотря на это, все равно не удается захватить территории. Вот это в первую очередь и работает. И дальше еще два обстоятельства. Это страны Персидского залива. Давайте вспомним, куда Дональд Трамп поехал в первый свой визит, официальный президентский визит в свой второй срок. Это были страны Персидского залива. И что же происходило во время операции «Эпическая ярость»? Сближение Владимира Зеленского с руководителями стран Персидского залива, в том числе встреча с Мухаммедом бен Салманом, руководителем Саудовской Аравии, наследным принцем, но фактическим правителем. Так что это важное, тоже очень важное обстоятельство. Украинские возможности, украинские ноу-хау в применении к защите стран Персидского залива. Ну и третье обстоятельство. Здесь уже к психологам обратимся и психотерапевтам, наверное. Дональд Трамп любит присоединяться к победителю. Да, ну вот так и есть. И, собственно, Дональд Трамп всегда это показывал всячески. Так что, да, Дональд Трамп любит присоединяться к тому, кто выглядит сильнее. И сейчас очевидно, особенно после той самой крышки, которую Дональду Трампу показывали на встрече Большой Семерки, которая отлетает от НПЗ, от российских. Ну вот, пожалуйста, это психологическая составляющая, но тут это отдаю пальму первенства психологам. Ну, мяне захвалявала тое, што ты кажаш пра да лідараў, да пераможцаў далучацца. І тады так турбуе тое, што нейкія кантакты з Лукашэнкам з'явіліся. Для нас, вядома, гэта добра, бо гэта тычыцца палітвязняў, таго, што яны выходзяць, гуманітарнага трэку. Але калі Трамп да гэтага сімпатызаваў Пуціну, бо лічыў яго там нейкім цікавым, а цяпер сімпатызуе Лукашэнку, мабыць, беларусам трэба ўжо падумаць, мабыць, гэта моцны хлопец з моцным хлопцам, яны нават падобныя. Харызма, папулізм, што хачу, то кажу, стаўка на асабістыя дамоўленасці, вось яны падобныя. І ці сімпатызуе Трамп Лукашэнку, як ты лічыш? Ну, вот удивительная ситуация, действительно, с Лукашенко. Его, я думаю, что мы об этом узнаем через какое-то количество десятков лет из рассекреченных данных, каких-нибудь воспоминаний, мемуары сотрудников Белого дома Дональда Трампа второго срока. Но у Лукашенко в окружении Дональда Трампа сложился такой образ человека, который может передавать определенные послания. И не только Путину. Давайте обратим внимание, давайте вспомним. Вот в очередной раз, и это действительно очень важно, и нельзя это недооценивать, конечно же, когда отпускают политзаключенных. В очередной раз американский представитель приезжал в Минск, очередная группа политзаключенных была отпущена, и после этого у Лукашенко случилась встреча с Ким Чен Ыном, где они обменивались подарками, такое все было замечательно и прочее, прочее. Не то, чтобы давно была запланирована эта встреча, не то, чтобы было это как-то, по каким-то вопросам, причинам, связанным с отношениями межгосударственными. Есть версия, что передавал Лукашенко некое послание. Есть версия, что через него контакты происходят далеко не только с Москвой, а с Пхеньяном тоже. Вот получается, что такая передача информации происходит. Плюс еще одно обстоятельство касательно Лукашенко. Там другой победитель маячит кое-где. Один важный победитель на самом деле, и это, конечно же, Си Цзиньпин, конечно же, Китай. Вот кто волнует Дональда Трампа. Влияние Китая волнует Дональда Трампа. «Один пояс, один путь» проект Китая, который здесь Беларусь тоже вполне играет интересную роль. Вот интересно Китаю, да, Китай заинтересован в этой точке на карте, очень даже заинтересован. Конечно, Китай действует исключительно из своих собственных интересов. Если это будет не Беларусь, если будет чуть сложнее, то и, в общем, найдутся другие варианты, обходные пути, скажем, для одного пояса, одного пути. Но, тем не менее, вот заинтересованность здесь есть. У Дональда Трампа одна из задач не только передавать информацию, по крайней мере, Белый дом верит, что через Лукашенко можно это делать в разные точки таких недружественных стран, скажем так, но и это возможность, скажем так, снизить влияние Китая в очень важной географической точке, так что здесь обстоятельства не связаны с уже этой психологической составляющей.
А ці ўвогуле Злучаныя Штаты Амерыкі, Дзярждэпартамент, Дональд Трамп, Вэнс, усе яны там зацікаўлены ў вольнай, дэмакратычнай, незалежнай Беларусі? Ці гэта для іх такое пытанне? Ёсць гэтая Беларусь, там пад Кітаем яна будзе, пад Расіяй яна будзе, ну... Ці, мабыць, санкцыйная Беларусь лепей, бо на яе можна там ціснуць, можна нешта патрабаваць і тады атрымліваць нейкія выгады свае. Ці ўвогуле яны не ведаюць, што гэта за Беларусь такая, дзе яна там, ну? Нет, все-таки знают. Нет, не нужно все-таки так думать о Госдепартаменте, особенно когда его возглавляет Марко Рубио, вот это уж профессиональный дипломат. За других не буду ручаться, за других сотрудников администрации Трампа, но вот Марко Рубио действительно это отдельный совершенно человек. Если бы действовали все в рамках как раз представления Марко Рубио, вот Марко Рубио это классический республиканец, который, да, считает, он придерживается той позиции, что демократии между собой не воюют, но только настоящие демократии. Не там, где 146% набирают, значит, президенты и так далее, а настоящие демократии между собой не воюют, потому что им это невыгодно. Выгодно торговать, выгодно работать вместе, выгодно что-то создавать, конкурировать. Вот, демократии между собой не воюют. Значит, что нужно для всеобщего мира? Нужно помочь всем странам стать демократиями. Вот это идея классических республиканцев. Вот это такая классическая американская идея. Дональд Трамп считает, что нет, не нужно вообще никому ничего помогать, нужно контролировать. Давайте посмотрим на Венесуэлу. Вот напомните мне, пожалуйста, по-моему, в Минске есть даже проспект Уго Чавеса, если не ошибаюсь. Вот, значит, такой замечательный друг. Да, вот друг Беларуси тоже. Парк, сквер. Парк. Парк. Вот. Но в любом случае близость, так сказать, уважение к чивизму, к режиму чивизма. Посмотрим на Венесуэлу. Что сейчас происходит с Венесуэлой? Да, Мадуро забрали. Мадуро находится в тюрьме вместе с Силией Флорес. И важно отметить, что это не просто жена Николаса Мадуро, это человек, который создал фактически судебную систему Венесуэлы. Поэтому это не просто потому, что она жена Николаса Мадуро. При этом та же Делси Родригес, руководитель, отправила сейчас в Майами. И в Майами ожидают суда несколько подельников, ближайших друзей Николаса Мадуро. То есть это не то, что только американцы отправили. Делси Родригес, управляя, тоже отправила, выслала из Венесуэлы несколько приближенных к Николасу Мадуро. Они сейчас в американской тюрьме. Вот такая схема очень удобна. Вот это было бы идеально совершенно. Ну вот, поэтому кажется, что если с Лукашенко можно договориться и вот так контролировать, ну ладно, хорошо. Дело демократическое, но все-таки изнутри. Ну, вот так верит Дональд Трамп. И это абсолютно... Вот вы только что вспоминали Макиавелли. Ну, что это, если не Макиавелли? И вот, пожалуйста, если не могут сбросить руководителя этого, или принципа, если не могут сбросить царя, не знаю, короля, неважно, президента, то, значит, он достаточно хорош. Ну, и пусть там, значит, управляет. Если он может управлять, управляет. Если выгодно с ним договариваться, вот так выгодно с ним можно и договариваться. Главное, чтобы это было выгодно для американской стороны. Вот версия администрации Трампа, версия трампизма и венсизма, назовем это так, Джей Ди Венса тоже. Вот это как раз ровно такой подход, как мы видим сейчас в отношении Венесуэлы. А ці можем мы тады разлічваць на працягненне працэсу вызвалення палітвязняў, бо гэта, ну, для нас зразумела адзін з галоўных для Беларусі, для дэмакратычнай, для нармалёвых беларусаў. Гэта галоўны вынік дыялогу паміж Вашынгтонам і Менскам, вызвалення палітвязняў. Але калі зараз, напрыклад, там цікавасць да Пуціна ўжо не такая вялікая, ўжо Лукашенко ў гэтых там перамовах ці інфармацыі не патрэбны. Калі зараз ужо шмат іншых справаў у Трампа і ў яго адміністрацыі, калі, ну, не можа там паехаць у Іран ці Ізраіль Лукашенко і там вырашыць пытанні Трампа, бо ён, ну, не такі ўжо уплывовы. Ці можа быць так, што скончыцца вызваленне палітвязняў, што на гэтым усё, бо нечага браць з Лукашэнкі? Ну, вот все, что касается вопроса политзаключенных и вообще вопроса как раз вот освобождений, здесь снова призываем психологов и психотерапевтов. Снова они нам нужны обязательно. Потому что Дональду Трампу важно также
конкурировать, наверное, такое слово правильно подобрать, с другими президентами. Дональд Трамп очень любит говорить, по поводу политзаключенных, вот я освободил столько-то, только благодаря мне, и отсюда, в Венесуэле, вот Беларусь, пожалуйста. Вот этот вот списочек, ему важен количество, цифры, ему важно, чтобы больше всего людей освободилось благодаря Дональду Трампу, благодаря его политике. Это важно. Конечно, это звучит очень цинично, и это не только звучит, это и есть очень цинично, потому что для него политзаключенные в Беларуси, политзаключенные где угодно, это в первую очередь цифры, это количество людей, которых освободили именем Дональда Трампа, благодаря Дональду Трампу. Так что здесь, я думаю, что не закончится, так сказать, этот процесс. В любом случае, это важно для Дональда Трампа лично. Это его личная заинтересованность. Это не связано с какими-то прекраснодушными идеями о том, что людей незаконно осудили, незаконно задержали, избивали, пытали и так далее. Нет, это личный интерес Дональда Трампа. Поэтому здесь, я думаю, что изменений никаких не будет. В любом случае, как бы там ни было. Для американской администрации это такой бонус. Но, опять же, бонус, да, это не цель, это дополнение. Это бонус, и это к вопросу о имидже Дональда Трампа и администрации Трампа. А ці ўвогуле зменіцца значэнне Беларусі для адміністрацыі Трампа, калі ЗША, напрыклад, канчаткова перанясуць фокус з пошуку дамоўленасцяў з Масквой на падтрыманне Украіны і ціск на Расію? Конечно, все, что касается сейчас, все, что касается вот этого и давления, и взаимоотношений, играет важную роль. Действительно, да, Беларусь играет важную роль, как вот тот самый передача информации, та самая возможность передачи этой информации. Для американской администрации Беларусь — это часть Европы, которая представляет интерес, уже мы здесь переходим к вопросам фермерства, так сказать, и хозяйства. Да, это огромный большой интерес. В любом случае, да, вот давайте выйдем за скобки полномасштабного вторжения России Украины, в Украину, Лукашенко, его режима, да, понятно, не будем, хорошо, ругаться не буду в эфире. В общем, все, если мы выходим за рамки, вот что такое Беларусь? Беларусь представляет большой интерес с точки зрения тех же самых калийных удобрений, тех же самых всех возможностей, которые предоставляет Беларусь как государство, не обязательно государственное образование, как территория. Вот что. Это огромный большой интерес. Опять же, если уж брать, ну это так немножко мы уходим снова в политику, противостояние Дональда Трампа с Канадой своего рода. Вот, пожалуйста, это тоже хотелось бы сказать, что, ребята, если вы будете как-то действовать, как нам не очень нравится, мы с Беларусью договоримся. Мы поставки организуем и так далее. Вот нам нужно у Канады закупать, а мы и здесь можем, если что. Нам гораздо дешевле продадут, если вы нам будете какие-то тарифы ставить, там ограничения. Вот, с политической точки зрения это очень интересно. Плюс, в чем еще у Дональда Трампа большой интерес, возвращаясь к Европе. Дональд Трамп больше всего хочет, чтобы Европа брала на себя больше ответственности за все. В первую очередь за свою безопасность. И за свою безопасность, в том числе и продовольственную, за свою безопасность во всех смыслах. Поэтому, конечно, выгодно, опять это слово, не про демократию, не про прекраснодушные мотивы. Выгодно, чтобы в Беларуси было стабильно, спокойно, безопасно, не было ядерного оружия. Вот это все важно, это все выгодно администрации Трампа. Вось, Александра, дзякуй вялікі за вашу цвярозую галаву, бо зразумела, у нас ёсць уяўленне пра дэмакратыю, як павінна працаваць, які гуманітарны шлях, але вось гэтыя словы, якія вы падбіраеце, яны якраз і распавядаюць беларусам. Палітыка цынічная справа. Так, распавядаюць беларусам, як трэба ставіцца да ўсіх гэтых. Вось у беларусаў ёсць свае інтарэсы, і вось мы будзем глядзець, як іх дамагацца. Дзякуй вялікі, Александра Філіпенка, амерыканістка, наша сябра, дзякуй вялікі, што далучылася да нас. А больш прыемныя міжнародныя навіны у наступным матэрыяле. А вы часто выкарыстоўваеце эмодзі?
А можа, часам і ўвогуле адказваеце імі замест словаў. Тады гэтае свята дакладна для вас. У свеце адзначылі Міжнародны дзень эмодзі. Яго штогод святкуюць 17 ліпеня. Дату выбралі не выпадкова. У гэты дзень кампанія Apple калісьці прадставіла свой электронны календар. Таму на эмодзі календара на прыладах Apple і пазначана дата 17 ліпеня. Само неафіцыйнае свята з'явілася ў 2014-м з ініцыятывы заснавальніка эмоджипедыі Джермі Бёрджа. За гэты час эмодзі сталі амаль асобнаю моваю. З іх дапамогаю мы смяемся, прызнаемся ў каханні, падтрымліваем адно аднаго. А часам маленькім значком можам сказаць нават больш, чым цэлым паведамленнем. Калі ў звычайным музеі становіцца занадта горача, можна проста нырнуць у іншы. У Харватыі турысты ратуюцца ад летняй спёкі ў незвычайным падводным музеі непадалёк ад Трогіра. Замест выставачных залаў тут марское дно. А каб паглядзець экспанаты, спатрэбяцца маска і трубка. Под водой усталяваныя дзесяткі скульптураў у чалавечы рост. Тут месціцца адзіны ў свеце падводны крыжовы шлях. Большасць фігураў размешчана на глыбіні ўсяго 3-4 метраў. Таму убачыць іх могуць нават пачаткоўцы без акваланга. Спадзяёмся выдатна правесці час, бо мы любім пляж і дайвінг. Калі мы даведаліся пра гэтае месца ў Харватыі, яно падалося нам вельмі незвычайным і цікавым. Таму цяпер з нецярплівасцю чакаем, каб убачыць усё, што можна сустрэць пад вадою ў гэтым музеі. А самы уражальны экспанат чакае глыбей. На глыбіні каля 9 метраў стаіць 7-метровая скульптура Ісуса Хрыста. А непадалёк на марскім дне можна падзівіцца на яшчэ адзін незвычайны экспанат – вайсковы самалёт часоў былой Югаславіі. Так што летняя экскурсія тут – гэта адразу і культура, і прыгода, і магчымасць схавацца ад спёкі. Праўда, замест кандыцыянера – Адрыятычнае мора. Прыгожая кветка, да якой лепш не падыходзіць занадта блізка. У Каліфорніі адначасова зацвілі адразу 2 рэдкія тытанічныя амарфафалусы, больш вядомыя як трупныя кветкі. Паглядзець і, вядома, панюхаць незвычайную з'яву прыйшлі сотні наведнікаў. Сваю змрочную назву расліна атрымала праз рэзкі пах, які нагадвае гнілое мяса. Такім чынам яна прываблівае мух і жукоў, што дапамагаюць ёй апыляцца. Людзі заўсёды пытаюцца, ці сапраўды яна так моцна смярдзіць. Так, пах вельмі непрыемны, прыкладна як ад сметніцы. Убачыць такое квітненне – вялікая рэдкасць. Яно доўжыцца ўсяго ад 1 до 2 дзён, а сама расліна можа не цвісці некалькі гадоў. Таму некаторыя наведнікі прызналіся, што чакалі такой магчымасці гадамі. А вось і ён тут вітаем. у студыі, глядзіце, які. Што ты нам падрыхтаваў зараз? Падрыхтаваў вам падборачку відэа з беларускіх соцсетак, што беларусы посцяць і абмяркоўваюць у інтэрнэтах, ну і проста мілату. І пачнем от з такога. Мы прызвычаіліся, што буслы, адзін з сімвалаў Беларусі, прыносяць толькі добрыя навіны і дзяцей таксама. І дзяцей, так. Але сёння яны трапілі ў крымінальную хроніку у адным з беларускіх мястэчак, неназваным, на жаль. Знялі відэа з дзёрзкім рабаваннем наўпрост пасярод белага дня. Глядзім і уважліва слухаем нешта на нашай мілагучнай мове. Увага на экран. Видите вора? Поглядите, что творится. Мы тут заготавливаем, видите ли. Приходя, краде его. О, набрал, сколько смог унести, как говорится. И думаю, что я его не вижу. Так раз, чеп за угол. Ага. Спалився хлопец. О, вот ты подумай. Ён на будаўніцтва Короче, несе. сено нам сушить надо не только для коней, еще и для буслов. Ну, все зразумела, ім будаваць трэба. Ён павінен яшчэ так павярнуцца так. Моя жонка так ночью да лядоў не ходзіць. Да, сасіськай. Да. Добра, пойдзем далей. Значит, забываемся пра сусветныя дыскусіі, складанасці, пра Трампаў і гэтак далей. У нас ёсць пытанні паважней. Ёсць сваё пытанне стагоддзя ў беларусаў, на якое да гэтага часу няма 100% дакладнага адказу. Гэта або сіні-белы Рагачоў, ці блакітная глыбокая. Колькі можна? Можна. Гэта пытанне філасофскае. Так.
Бітва гэтая ўжо давно перарасла звычайную згушчонку і ў сапраўдную легенду. Глядзіце трэйлер галоўнага беларускага супрацьстаяння і пішыце свой выбор у каментарах, а цяпер глядзім відэа ад штучнага інтэлекту. В Беларуси есть вопрос, на который до сих пор нет ответа. Легенда Востока. Гордость Севера. Два имени. Спор, который Беларусь так и не смогла закончить. А на чьей стороне вы? Вау. Глыбокскай. А ты на баку? Я ведаю, як вырашыць гэтае пытанне. Адказ такі: глыбокская ці рагачоўская? Так. Лідская. Лідскае. Зразумела. Добра, ідзем далей. Значит, калі вам, а такое можа быць, раптам падалося, што ваша праца, кім бы вы там не працавалі, не мае ніякага сэнсу, вы просто адбываеце час, што ваша праца не прыносіць ніякага плёну. Просто паглядзіце гэтае відэа для суцішэння і нарэшце супакойцеся. Найважнейшы пілатаж сімуляцыі карыснай дзейнасці, як у вашага начальніка, да прыкладу. Давайте глядзець. Ведаем мы такі тренд, зняты не раз у сацыяльных сетках, і вот нарэшце праз гады ён дайшоў дарэшце і да Менску. Ну, праўда, шмат падобна, чым на працу беларускіх чыноўнікаў, напрыклад. Я пазнаю сабе, прабачыць. Сабе пазнае. Добра, і хуценька яшчэ адно пачнем з Магілёву, дзе школьнікі заўважылі ў падлозе аўтобуса адарваны люк. Што робяць дзеці, калі нешта бачаць, яны могуць это скрасці, нешта, ну, карацей, павандальнічаць троху. А што бывае, калі ў чалавека ў арганізме хапае вітамінаў, як то для спакою вітамін называецца? Магній. Да, калі хапае магній. Мінерал. Жалезны спакой, нуль агрэсіі і катэгарычнай невандалізму. Там хлопчыкі гэтыя на відэа просто канстатуюць факты і вельмі далікатна просяць аўтапарк прыняць меры. Включайце гук, тут суцэльны дзен, глядзім. Уважаемый автобусный парк города Могилева. Вот МАЗ-216. Сезам, откройся. Мы, конечно, не будем красть этот люк, но, пожалуйста. Давай Нет, ну, пожалуйста, если вы это увидите, то исправьте проблему. Вот такая... Калі ласка, исправьте проблему. Вот это белорусские молодзёны. Детки. Глядзіце, праблема. Ну і вось такія. Дзякуй вялікі за гэты відос. Дзякуй вялікі. Нагадаем, шановне гаспадарства, пра нашае пытанне. Нас сёння цікавіць, прабачце, вось такое пытанне. Што вы, менавіта вы, думаеце пра Дональда Трампа, мабыць, у дачыненні да Беларусі, вот нават так. Палітык спрэчны, тое, што ён робіць, часта вызывае абурэнне, але ўсё ж такі ён палітык. Ну, а мы зараз паглядзім матэрыял пра чалавека і персону, які лічыў, што з палітыкамі варта размаўляць усё роўна, нават калі яны табе не падабаюцца. Далі 99%, што вы не ведаеце, хто гэта. Калі здагадаліся, віншую. Але падазраю, што ўсё ж такі не. А гэта, паміж іншым, чалавек, імя якога носіць найбуйнейшая літаратурная незалежная беларуская прэмія. Букераўская прэмія па-беларуску, альбо наш уласны літаратурны Оскар. Хадзем, пазнаёмлю. Ежы Гідройць, грамадзянін ВКЛ, чалавек лядоўня, эмацыйны футарал. А мы назовем яго проста дзядзя Ежы. Гэта ён упарта пераконваў намінаваць на Нобелеўскую прэмію Васіля Быкова і тапіў за незалежнасць Беларусі. Нарадзіўся ў Менску, тата, арыстакрат паводле натуры і дэмакрат паводле перакананняў, адмовіўся ад княскага тытула. Мама – дачка аднаго з найлепшых у Менску шаўцоў. Дзядзя Ежы атрымліваў хатнюю адукацыю і знаў толк у забавах. У Менску я жыў да 1916 года. Адной з маіх тагачасных забаў з аднагодкамі было легчы на чыгунку, вядомую ўздоўж рэк, каб апынуцца пад цягніком, што едзе над табой, і такім чынам паказваць сваю адвагу. Яму было нецікава з аднагодкамі. Вучоба не захапляла, пагражала ледзь не выключэнне. Не заладзілася і з актывізмаў. Запісаўся да так званых уланцаў. Але адтуль выключылі за курэнне. Што ў асабістым? У 25 гадоў ажаніўся з Таццянай Швяцовай, рускай ураджэнкай Польшчы. Мы абое былі вельмі маладыя і зусім нявопытныя.
Яны сустрэліся на эмігранцкім бале, імгненная іскра і вянчанне. У добра знаёмым цяперашнім беларускім выгнаннікам касцёле святога Аляксандра на варшаўскай плошчы Трох крыжоў. Цяпер там можна паслухаць Вольгу Падгайскую за арганам альбо трапіць на службу гаспадара Вячеслава Барка. Таццяна прагнула бляску і свету, захаплялася брыджам, а дзядзя Ежы любіў абкласціся газетамі ды кнігамі. Відавочна, яны разышліся, хоць сяброўства не спынілася да канца жыцця. Пазней сэрца кране паэтка Агнешка Асецка. Яна, дарэчы, аўтарка легендарнага польскага слогану кампаніі «Кока-кола». Пасля чарговага вяртання з Францыі ў Польшчу службы бяспекі цэлых 7 гадоў не давалі Агнешцы аформіць замежны пашпарт. Але ж ацаніце пранізлівасць пачуццяў. Гідройц купіў на канцэрт Эдит Піяф 2 білеты. Другі білет быў сімвалічны для Агнешкі, таму фатэль застаўся пустым. Дядя Ежы нарабіў вельмі шмат усяго, але галоўным жыццёвым праектам можна назваць літаратурны інстытут. Менавіта там ён пачаў выдаваць легендарны часопіс «Культура». Ён быў не проста рэдактарам, ён быў палітычным стратэгам. Часопіс імкліва прыцягнуў да сябе найлепшыя розумы эміграцыі. Прывет тым, хто кажа, давайце спачатку пераможам, а потым зоймемся культурай. Яго таемна перапраўлялі ў Польшчу і СССР, што стала магутным штуршком для развіцця антыкамуністычнай думкі. Ад маскавання пад Біблію да нелегальнага шляху праз Татры. Ну, далей вядомы нам набор. Вобшукі ў аднадумцаў, канфіскацыя і забарона цытавання, пераслед аўтараў культуры і тых, хто спрабаваў наладзіць з імі кантакт. Дык а што там Беларусь, спытаеце вы? А я адкажу. Дядя Ежы і ягоная каманда зрабілі найважнейшую рэвалюцыю ў свядомасці, у палітычнай свядомасці цэлай нацыі і заклалі падмурак для сучасных незалежных Беларусі, Літвы і Украіны. Як незалежная Польшча немагчымая без вольнай Беларусі, так і без польскай падтрымкі нічога не выйдзе з беларускіх спроб узбіцца на незалежнасць. Рэгулярна звяртаўся да беларускай паэзіі, пісаў пра важнасць творчасці Быкава, Брыля ды іншых. Мы краіна, у якой з суседзямі ёсць агульныя героі. Адам Міцкевіч, вялікі польска-літоўскі паэт, Касцюшка і Траўгут належаць палякам і беларусам адначасова. Гэты спіс можна значна пашырыць. Пры гэтым свядома прамаўляў рэчы, якія відавочна мусілі выклікаць, мякка кажучы, негатыўную рэакцыю. Напрыклад, лічыў прымальнай супрацу Польшчы з рэжымам Аляксандра Лукашэнкі. Я нагадаю, што дзядзя Ежы памёр у 2000 годзе, 26 гадоў таму. Палітыка не нейкая сакральнасць, казаў ён. Калі вы хочаце гэта зрабіць, вы мусіце прыняць да ўвагі зменлівую рэальнасць. Трэба ўмець захоўваць прынцыпы і мяняць погляды. От цікава, што б дзядзя Ежы сказаў пра цяперашнюю рэальнасць. Ну, праўда, цікава. Сам Гідройц пісаў няшмат. Але што і каго ён друкаваў? Амаль кожны нумар суправаджаўся ці то гарачымі дыскусіямі, ці то жорсткімі скандаламі. Амаль як у Фейсбуку. Часам нават паплечнікі перасцерагалі яго, прасілі зняць матэрыял з друку, маўляў, занадта смела. А ён, ведаеце што? Дядя Ежы слухаў, адкрываў новы пачак папярос, усміхаўся, паліў, рабіў па-свойму. Гэта я ўсё да чаго. Ведай сваіх і схадзі глянуць на доўгі спіс намінантаў на прэміі Гідройца 2026. А 7 лістапада сустрэнемся на ўрачыстай цырымоніі ўзнагароджвання ў Гданьску. Пайшла рыхтаваць агляд доўгага спісу. І зноў Андрэй і пытанне, што пішуць гледачы. Так, про Дональда нашего Трампа. Як его имя по батьку? Все его часто... Дональд... Пока подумай, а мы... Михайлович. Пишуць нам каментатары. Трамп — чалавек ва ўзросце, а людзі ва ўзросце часам упадаюць у дзяцінства. Гэта, напэўна, галоўнае, што мы можам сказаць. Дакладна. Можна гэта пацвердзіць. Экспертнасць маем. Ой, пачынаецца. Не пачынаецца. Пра людзей ва ўзросце. Давай далей. Пішуць нам, што Трамп — разумны дзядзька. Я думаю, ён зрабіў для ЗША больш, чым усе лібералы разам. Ну, разнесці па Украіны, конечно. А што ён зрабіў такога для давай там яшчэ нам скажаш. Ну, добра, а далей не ясна. Трампа псуе толькі яго габрэйская сям'я, і гэта намёк на Джарада Кушнера, который ягоны... Мы такое не падтрымліваем. Так, дарэчы, этнічны беларус. Джарад Кушнер. Ну, яшчэ трохи. Калі б Дональд Трамп размаўляў голасам Дональда Дака, то, мабыць, гэта б не кампенсавала ягоныя ўчынкі. А Дональд Дак? Дональд Дак. Вот, да. І каментар туды ж. Калі ў вашым дзяцінстве Дональд — гэта качаня, а не Трамп, то вам
каля або больш 40. Гэта... Больш Не, за полтос. Тритсон таксама. Дякую, Давайте Вікі. новое пытанне. Трамп ужо... Не, дякую, конечно, ему великий. Давайте зменим пытанне. А штосьці ёсць цікавейшае? Так. Галоўнай давайте. тэмай аб'яўляю нікому невядомую гульню. Музыку Як гэта паслухаем. называется? Футбол. А, так? Музыку А я паслухаем. хотела новое пытанне задать. Хто грае сёння? Яшчэ раз. Денис, Аргентина. Іспанія і Аргентина. Пытанне, калі ласка, для Іспанія. вас. Пишите своих Пераможца. фаворитов. Вось мы вас пытаем, хто Іспанія пераможа. пераможца. Давайте, хто пераможа? Рабіць свае прагнозы. Яны на ўжо фінал. 500 год таму перамаглі. Іспанія, Аргентыну. Музыка. Все, давайте музыку послухаем, бо гэта невыносна. Вы глядите «Раніцу з Белсатом», у студии Екатерина Раецкая, Денис Дудинский. Мы пачинаем футбольную частку программы. А да пачатку фінальнага матча чэмпіянату свету 2026 года засталося 12 гадзінаў. У нас ёсць час згадаць самыя яскравыя моманты гэтага чэмпіянату і зрабіць свае прагнозы адносна пераможцаў. Ну, вы зрабіце свае прагнозы. Па-першае, напішыце, хто пераможа ў фінале, а галоўнае, напішыце, за каго вы сапраўды заўзелі на гэтым чэмпіянаце. Ну, зразумела, нават калі вылеціў гэтая каманда вылецела. І вось што яшчэ. Шмат людзей, мы ведаем з іх прафесійнага боку, мы размаўляем з аналітыкамі, юрыстамі, палітыкамі, палітолагамі, але уявіце сабе, што яны ж яшчэ і футбольныя фанаты. І менавіта такі чалавек зараз да нас далучыцца, палітолог, гісторык, палітычны аглядальнік і футбольны заўзятар Александр Фрыдман. Вітаем, Александр. Александр, як заўсёды прыемна вас бачыць у эфіры. Усе нашы гледачы ведаюць вас як сур'ёзнага гісторыка, аналітыка, палітолага, але дадамо вы яшчэ і футбольны заўзятар. Як вы правялі апошні месяц, за каго заўзелі, дзе глядзелі матчы, што адбывалось у вас? Не, гэта было сапраўды вельмі інтэнсіўна. Я ўжо не скажу, што я такую велізарную колькасць гэтых матчаў паглядзеў. Былі часы, калі я сапраўды не прапускаў ніводнай гульні. Гэтым разам так не было. Мне падаецца, ўсё ж такі пераважную большасць я паглядзеў у розных умовах, часткова, калі ў розных паездках знаходзіўся, часткова, калі дома знаходзіўся. Так што ў цэлым у мяне ўражанне ад гэтага чэмпіянату ёсць, але, канешне, матчаў было вельмі
вельмі шмат і далёка не ўсё можна было паглядзець, але мне падаецца, што галоўныя гульні я паглядзеў. А вам удаецца як-небудзь адключаць вось гэтае аналітычнае мысленне, каб не рабіць нейкія там варыянты, як трэба рабіць стратэгію на полі, а быць вось звычайным гледачом, атрымліваць асалоду? Ну, я б сказал так, что моя сапраўды футбольная экспертыза, я ее вельмі цвяроза оцениваю, яна ўжо зусім не такая професійная, что тычыцца тактыкі, стратэгіі, іншага. Конечно, я уважліва сачу і пэўнай кампетэнцыі маю, але зноў жа я тут не перабольшваю. Што мяне заўсёды цікавіла, і мяне за гэта вельмі часта мае сябры крытыкуюць, мяне цікавіць не толькі тое, што адбываецца на поле, а тое, што адбываецца вакол, паколькі футбол гэта не толькі гульня, ад якой атрымліваеш асалоду. Гэта яшчэ і палітычнае відовішча, там ёсць і сацыяльныя і іншыя аспекты. І ўвогуле футбол вельмі моцна ўплывае на жыццё, у тым ліку і на палітычнае жыццё. І вось гэтыя моманты, канешне, яны мяне цікавяць, заўсёды цікавяць, і яны таксама ўплываюць на мае погляды падчас гульні. То бок розныя палітычныя і іншыя аспекты я амаль заўсёды ўлічваю. Дык, а за каго заўзелі, за якую каманду? Я маю на ўвазе не толькі фінал сённяшні, але ж цягам часа вось усё спаборніцтва. Топ-10 вашых фаварытаў. Напрыклад, 5. 10, напэўна, не будзе, і 5 таксама. Ёсць две каманды, на баку якіх я быў з розных прычынаў. Першая гэта Францыя, паколькі я вельмі добра ведаю гэтую краіну, я шмат гадоў там працаваў, так што мне гэта такая асабістая гісторыя, звязаная з Францыяй, французскім футболом. Ну, іншая гісторыя, яна хутчэй звязаная з дзяцінствам, з маімі ўражаннямі з 80-х гадоў і зборнай Аргенціны разам з Дыего Марадона, старым Марадонай. Вось з тых часоў я маю сімпатыі да зборнай Аргенціны, так што сёння ў гэтым фінале для мяне ўсё зразумела, я буду на баку Аргенціны. То бок для вас усё і цікава вельмі будзе. А давайте вось паглядзім на гэты палітычны бок футболу, пра які вы казалі. Напрыклад, вось гэтае асабістае ўмяшанне Дональда Трампа у вынікі гульні. Ён патэлефанаваў кіраўніку ФІФА, і пасля чаго амерыканскаму нападніку адмянілі чырвоную картку. Але, па-першае, ён ее атрымаў, а вось Трамп патэлефанаваў, і ўсё, няма гэтай чырвонай карткі. Гэта ж было відавочна, парушэнне было відавочна. Як вы на гэта адрэагавалі, як вы ацэньваеце агулам вось гэтае ўмяшанне палітыкаў і палітыка такога вялікага ранга у вялікае футбольнае такое супрацьстаянне. Так. Ну, калі паглядзець на гісторыю чэмпіянатаў свету, то гэта ўмяшальніцтва яно было заўсёды. З гэтага ўсё пачыналася. Чэмпіянат свету 1934 года, які быў Італіі, якім Італія перамагла з дапамогай фашыстоўскіх уладаў, якія вельмі ўмешваліся і актыўна працавалі з тымі ж арбітрамі футбольнымі. Быў чэмпіянат 1978 года ў Аргенціне, дзе таксама аргентинская военная хунта вельмі актыўна дапамагала мясцовай зборнай перамагчы. То бок гэтае ўмяшальніцтва яно было заўсёды. Просто раней яно не было не публічным, у гэтым не прызнаваліся. Ну, немагчыма. Нават Мусаліні гэтага не рабіў і не казаў, што вось ён там папрацаваў суддзямі і мы атрымалі той вынік, які мы атрымалі. Не, гэта лічылі непатрэбна рабіць. А Трамп робіць гэта адкрыта. І вось гэта быў, канешне, вельмі такі цікавы момант палітычнага ўмяшальніцтва, калі Трамп вырашыў прадэманстраваць, што гэта не толькі чэмпіянат, які праводзіцца ў Злучаных Штатах, а чэмпіянат, які фактычна з'яўляецца ягоным чэмпіянатам, і ён яшчэ і будзе вырашаць, хто і дзе будзе гуляць. То бок ён прадэманстраваў сваю ўладу, і мы бачым, прадэманстраваў паспяхова. З пункта гледжання футбольнага, канешне, такое ўмяшальніцтва гэта катастрофа. Так што і гэты чэмпіянат ён запомніцца менавіта гэтым выпадкам, і для футбола гэта, канешне, вельмі дрэнна. Гэта непрымальна. А ці не можа вось такі крок Трампа стаць прэцэдэнтам у спорце, у палітыцы? Нават я маю на ўвазе не толькі футбол, але ж, напрыклад, алімпійскія гульні, калі палітык вось так адкрыта можа ўмешацца вось у гэты працэс спартыўны.
Я мяркую, што гэтага будзе ўсё больш і больш. Так што тым бок вось тое, што зрабіў Трамп, ён гэтае табу пераадолеў, бо раней гэта лічылася непрымальным так рабіць адкрыта. А вось гэта робіцца абсалютна адкрыта. Так што я думаю, што ўмяшальніцтва ў розных напрамках на баку розных краінаў будзе ўсё больш і больш. То бок у спорце будзе менш спорту і больш палітыкі. Я думаю, што вось гэта на дадзены момант той вектар, па якім спорт будзе рухацца, у тым ліку і футбол. Ну і не толькі футбол, конечно. Ну, добра, працягнем пра палітыку, і калі ў выпадку з Трампам палітыка ўмяшалася ў саму гульню, то амерыканскія спецслужбы жорстка умацаваліся ў падрыхтоўку непасрэдна да чэмпіяната свету. Напрыклад, зборную Ірана фактычна вымусілі базавацца ў Мексіцы і прылятаць у ЗША толькі на матчы. Вось такія абставіны, такія сітуацыі, што з імі рабіць? Што адбываецца? Ну, я думаю, што ўсё ж такі гэта было пераважна рашэнне самой зборнай Ірана ў гэтым выпадку. Я ўвогуле здзіўлены тым, што яна ў сённяшніх умовах пасля гэтай вайны, ты ў кантэксце вайны ў гэтым спаборніцтве удзельнічала. Гэта было нешта абсалютна незразумела. Ну як гэта можа быць? Там ідзе такое супрацьстаянне, адначасова зборная Ірана удзельнічае на гэтым чэмпіянаце. І, канешне, гэта быў не адзіны выпадак. Такіх выпадкаў у адносінах да розных зборных было шмат. Умяшальніцтва было вельмі шмат. І я думаю, што сёння, калі, напрыклад, выйграе Аргентина, на што я вельмі спадзяюся, там усё роўна будуць таксама абвінавачанні. Бо амерыканскія ўлады, яны ж не хаваюць што іх сімпатыі на баку зборнай Аргентины. Калі мы сёння пабачым у фінале нейкія спрэчныя судзейскія рашэнні і іншыя, дык аўтаматычна з'явяцца ўсе гэтыя канспіралагічныя тэорыі пра тое, што Трамп вось дапамог перамагчы той краіне, да якой ён мае сімпатыю. Да, я нагадаю, што, напрыклад, міжнародных сусветных арбітраў нават з Афрыкі увогуле не пусцілі ў Злучаныя Штаты Амерыкі. За візаў. Так, нейкія там візавыя забароны ў іх. Это ў працяг нашай размовы. Таксама была яшчэ адна сітуацыя. Пасля перамогі на Англіі гульцы зборнай Аргентыны бурна святкавалі поспех з банерам пра Фолклендскія астравы, якія ёсць тэрыторыі Вялікай Брытаніі. Я чакаў гэты мем про фолклендскі, мальвінскі. Прайшло ўжо 40 гадоў з таго часу, як замагаліся за гэты кавалак. І чаму футбол ці спорт вось так лёгка абуджае ў людзях застарэлы нейкі нацыяналізм? Гэта з-за таго, што краіны супрацьстаяць, з-за таго, што гэта не каманды, а краіны, нешта нацыянальнае? Ну, гэта, па-першае, гэта ж даўняя брытанска-аргенцінская гісторыя. То бок Великабрытанія захавала кантроль над гэтымі фалклендскімі астравамі з аднаго боку, але з другого боку, калі мы паглядзім на 80-е гады, дык перамогі ў футболе былі на аргенцінскім баку. То бок Аргенціна прайграла барацьбу за гэтыя тэрыторыі, але ўсё ж таки выйгравала ў футболе. Вось. Тое, што гэтая тэма выходзіць, но яна стала часткай футбольнага фальклору, і яна належыць вось да гэтага супрацьстаяння паміж зборнай Аргентины і зборнай Англіі. Я мяркую, што ты аргентинскія футбалісты, якія выйшлі з гэтым банерам, яны асабіста нейкага адмоўнага стаўлення да Великабрытаніі не маюць. Яны просто вось для іх гэта частка перамогі. Вось мы перамаглі, і гэтыя фалкленды, Мальвіны, якіх называюць у Аргентине, яны таксама нашыя. Ну а што тычыцца футбола і нацыяналізму, ну асабліва калі гуляюць нацыянальныя каманды, канешне, гэта абвастрае пачуцці, бо футбол гэта ігра вельмі эмацыянальная. Ну калі абвастраюцца пачуцці, абвастраюцца і нацыяналізм. Так, бок нацыяналізм і нават расізм і іншыя формы, яны даўно з'яўляюцца часткай футбольнай культуры, на жаль, з'яўляюцца часткай футбольнай культуры, асабліва расізм, і гэты чэмпіянат, ён яшчэ раз гэта прадэманстраваў, ён не стаў выключэннем. Дарэчы, да расізма, для мяне ўсё роўна гэта дзіўна, бо шмат футбалістаў з розных краінаў, з розных кантынентаў сустракаюцца, і ўжо можна прызвычаіцца да таго, што людзі розныя. Але, напрыклад, вось гэты кейс з Кіліанам Мбапэ, калі парагвайскі сенатар
сказала пра яго такія брудныя рэчы, што нават гэта працытаваць нельга, бо гэта вышэйшая ступень вось гэтага расізму. Пасля гэты кейс разбіралі там у ОАН, падаецца, але як гэта магчыма? Чаму такія рэчы сабе дазваляюць і чаму ці можна гэта не кантраляваць? Напрыклад, там у жаночым спорце там зараз вводзяць правілы здымкаў, як здымаць жаночы спорт, але калі гэта нацыянальныя зборныя, калі шмат розных людзей, чаму няма нейкіх правілаў, якія забараняюць такія выказванні? І дарэчы, гэта ж яна зрабіла, калі Мбапэ не паціснуў руку парагвайцам, а не паціснуў ён руку парагвайцам у фінале матча, таму што яны яго піналі, яны яму перашкаджалі увесь час працаваць на поле. Я думаю, что насамрэч праблема ж не толькі ў тым, што ёсць такія палітыкі. Такія палітыкі былі, ёсць і будуць, і яны ў пэўных краінах яны адыгрываюць сур'ёзную ролю, у некаторых хутчэй маргінальную. Праблема ў тым, што такія заявы падабаюцца, што вось такія заявы знаходзяць прыхільнікам. То бок гэтыя людзі з іх поглядамі, яны адлюстраванне тых тэндэнцыяў, якія ў грамадстве ёсць. І кожны раз мы можам шмат, напрыклад, у Еўропе, таксама ў Злучаных Штатах казаць пра талерантнасць, неабходнасць барацьбы з расізмам, іншае, і шмат прыгожых словаў таксама гучыць, а потым адбываецца вось такія рэчы, як чэмпіянат свету, дзе абвастраюцца эмоцыі, ну вось мы маем адпаведныя вынікі. Так што гэтыя заявы мяне ні ў якім разе не здзівілі, яны хутчэй адлюстроўваюць тэндэнцыі, якія у грамадстве прысутнічаюць. Я нават думаю, што мы яшчэ і сёння, і заўтра нешта такое цікавае ў тым ці іншым напрамку пачуем. Ну, цікавы ў двукосе, конечно. Александр, вашага фаварыта мы добра ведаем. Гэта Аргенціна. Але ж ваш прагноз усё ж такі, хто пераможа сёння і з якім лікам тады ўжо? Ну, я спадзяюся, што пераможа Аргенціна. А пераможа, вы можаце спадзявацца на ўсё, што заўгодна. А пераможа хто? Ну, давайте так, прогноз ад Александра Фрыдмана. Сёння пераможцам будзе Аргенціна ў серыі пенальці. Прыгожа. Ну, давайте спадзявацца, будзем глядзець. Да нас яшчэ далучыцца госці, будзем абмяркоўваць, як яно будзе працаваць. Александр Фрыдман, гісторык, палітычны аналітык, палітолог і заўзятар Аргентыны ў фінале чэмпіяната свету. Дзякуй вялікі. І прапаноўваю зараз узгадаць не толькі скандалы, але і прыгожыя, яскравыя моманты гэтага чэмпіянату свету. Паводле ацэнак аўтарытэтнага парталу Трансфермарк, 104 футбалісты з пашыраных заявак паўфіналістаў Іспаніі, Аргентыны, Францыі і Англіі каштуюць амаль 5 мільярдаў 600 мільёнаў долараў. Такога сукупнага кошту удзельнікаў фінальнай часткі не было яшчэ ніколі. Аднак галоўную каштоўнасцю гэтага чэмпіянату былі гісторыі, якія падарыў нам турнір. Сапраўдным адкрыццём была зборная Каба-Верде. Краіна з насельніцтвам каля паўмільёна чалавек упершыню прабілася на чэмпіянат свету і ледзь не стварыла галоўную сенсацыю турніру. Афрыканцы не прагулялі ніводнага матчу ў групе, адабралі пункты ў Іспаніі, а ў плэй-оф толькі ў дадатковы час саступілі Аргентыне. Сімвалам зборнай зрабіўся 40-гадовы брамнік Вазіння. Пасля 7 сейваў у матчы супраць іспанцаў колькасць ягоных падпісчыкаў у інстаграме вырасла з дзясяткаў тысячаў да дзесяткаў мільёнаў. Не менш ярка праявілі сябе і футбольныя заўзятары. Нарвежскія фанаты ператварылі свае трыбуны ў сапраўдныя караблі вікінгаў. Пад барабанны бой тысячы людзей сінхронна грэблі уяўнымі вёсламі, скандуючы «Ро». Незвычайны флэшмоб хутка выйшаў за межы стадыёнаў. Яго паўтаралі на Таймс-сквер у метро Нью-Йорку і каля каралеўскага палацу ў Осла. Чэмпіянат зрабіўся і сапраўдную фабрыку інтэрнэт-мемаў. Кіліян Мбапэ атрымаў жартоўную мянушку «Дыктатар». Мільёны праглядаў набіралі ролікі з Эрлінгам Голянам. Яшчэ адным інтэрнэт-героем зрабіўся 3-гадовы брат Ляміна Ямаля Кейн, які сваімі эмоцыямі на трыбунах заваяваў сэрцы заўзятараў па ўсім свеце. Для шэрагу вялікіх футбалістаў гэты мундыяль, відаць, будзе апошнім. Магчыма, мы больш не ўбачым на планетарным форуме ў якасці гульцоў Ліонеля Месі і Крыштіяну Роналду, якія правялі ўжо 6-й чэмпіянат свету. Гэта абсалютны рэкорд. Сёння аргентынец мае шанец не толькі абараніць чэмпіёнскі тытул, але і перамагчы на 2 мундыялях запар.
Гэты чэмпіянат запомніцца і новымі правіламі. Асаблівую ўвагу арбітры звярталі на барацьбу падчас падачы кутнік. За блакаванне брамнікаў цяпер каралі значна стражэй, чым раней. Менавіта пасля такіх эпізодаў былі адмененыя некалькі важных галоў, а эксперты ўжо абмяркоўваюць, ці перанесуць гэтую практыку вядучыя еўрапейскія чэмпіянаты. Абавязковыя ж паўзы на піццё вады выклікалі нямала дыскусіяў сярод усіх аматараў футболу. Без скандалу таксама не абышлося. Гучныя спрэчкі выклікалі судзейскія рашэнні ў матчах Аргентыны. Адмена галоў пасля кантактаў падчас стандартных палажэнняў, выкарыстанне сэнсараў у мячы, а таксама пастанова FIFA перанесці дыскваліфікацыю амерыканца Флоріяна Белагана пасля ўмяшання прэзідэнта США Дональда Трампа. Арганізатары зрабілі стаўку не толькі на футбол. Сённяшні фінал адкрые маштабная цырымонія. У перапынку матчу выступяць сусветныя зоркі Шакіра, Мадонна, Джастин Бібер і BTS. Праўда, само шоу працягнецца ўсяго каля 11 хвілінаў. Астатні час пойдзе на монтаж і дэмантаж сцэны. Сёння будзе напісаны апошні раздзел гэтай гісторыі. У фінале чэмпіянату свету сустрэнуцца чэмпіён Еўропы і дзейны чэмпіён свету. Паводле прагнозаў суперкамп'ютара Опта і букмекерскіх кантораў, невялікая перавага на баку Іспаніі. Але Аргентына на гэтым турніры ўжо не раз даказвала, што здольная вяртацца ў гульню нават у самых складаных сітуацыях. Якой бы ні была развязка, ўжо сёння відавочна, што чэмпіянат свету 2026 запомніцца не толькі новым фарматам. Ён падарыў футболу новых герояў і новыя гісторыі, якія яшчэ доўга будуць успамінаць заўзятары ва ўсім свеце. Гэта былі самыя яскравыя моманты чэмпіяната света па футболе. Як сумна ты гэта сказаў. Яскравыя моманты чэмпіянату па футболе. Чэмпіянат яшчэ не скончыўся. Мы ў чаканні фінала хацім паразмаўляць з нармалёвымі такімі футбольнымі фанатамі. Побач з намі журналісты Белсата Александр Баразенко, Ярослав Пісаренко. Вітаем. Вітаем, хлопцы. Слухайце, шмат хто, напрыклад, з маіх сяброў называе гэты чэмпіянат самы-прысамы з усіх чэмпіянатаў свету. Я не ведаю, што яны ўкладаюць у гэты сэнс, які сэнс яны ўкладаюць у гэтыя словы, але як вы лічыце, што гэта? Гэта вось такая сусветная падзея, гэта зразумела, але ж з пункта гледжання эмоцыі. І арганізацыя. Блин, калі казаць проста пра эмоцыю ад прагляду, вельмі шмат было клёвых матчаў, сапраўды вельмі шмат. У мяне адзіны толькі момант, які такі сабе, што былі матчы, якія проста немагчыма было паглядзець. То бок я не бачыў вылету Германіі, бо уснуў, я не бачыў вылету Нідерландаў, бо уснуў, я не бачыў матчу, там, напрыклад, Англія, Мексіка, таксама клёвы матч у 3 раніцы пачынаўся. То бок у гэтым сэнсе так, але, сапраўды, было шмат клёвых гульняў. Я тут магу так пагадзіцца. І не ведаю прям ці самы-самы, але, топ. Ты прафесійны заўзятар. Які там, так. Прафесійны заўзятар, Саша. Глядзі, просто, цікава, ад каго ты мог чуць пра тое, што гэта найлепшы чэмпіянат? Вось яны тут і сядзяць. Як бы просто ці сябруеш ты з Джані Інфанціна, таму што гэта адзіны чалавек, які заявіў, што гэта найлепшы турнір, які быў. Што праўда, ён гэта казаў і ў 22-м пасля Катара, і ў 18-м пасля Расіі. Шчыры хлопец. Абсалютна шчыры, кожны раз вельмі здзіўляецца, што яго нешта атрымалася. Я б не сказаў, што гэта найлепшы чэмпіянат, які я бачыў нават у плане гульні, а ў плане арганізацыі, канешне, вось здаравенныя пытанні, гэта амерыканізацыя футболу. Яны літаральна ўжо зрабілі з матчу матч на 4 чвэрці, разбіўшы гэтым вадзяным перапынкам. Тое, што сёння шоу будзе, якое будзе працягвацца паўгадзіны, хаця па правілах перапынак у футболе 15 хвілін. То бок такія пытаннічкі ўзнікаюць, і, канешне... Супербольшчына пайшла. Да, і для мяне, як для, скажем так, чалавека, які жыве ў еўрапейскім часе, вялікая, канешне, праблема. Гэта вось гэтыя матчы, якія, пад нас не вельмі пасуюць, но это понятно, што ніхто не абавязаны прям пад нас падставіць. А ці ўвогуле вы сачылі, як амерыканцы ставяцца да сокера? Для іх жа гэта не футбол, гэта сокер. І ён не такі папулярны. Ведаеце, у мяне тут не сказаць, што я ведаю шмат амерыканцаў, але, напрыклад, у моей дзяўчыны, у яе бос амерыканец, і яны пачынаюць там нейкія вось гэтыя мітынгі па працы менавіта абмяркоўваць футбол. То бок ён такі, клёва, я там заўсёды за тых, то бок,
аднаго амерыканца ведаю, якому гэта падабаецца, але ну гэта таксама такая сабе выбарка. Для іх гэта падзея. Я думаю, так. І культурніцкая, спартыўная, палітычная. Так. Для іх гэта шоу. Ну, то бок, шоу. У Амерыцы спорт увогуле, як бы, гэта менавіта шоу. То бок, сёння Бейонсе, заўтра чэмпіянат свету па футболе. Ўсё ж такі вось у нашых, на кантынентальнай Еўропе гэта трошкі інакш выглядае. Вось менавіта пра шоу я б хацеў бы дадаць, што нават пераход Месі, гэта была такая загадзя, падрыхтоўка, прагрэў аўдыторыі амерыканскай, што вось Месі ў Маямі гуляе, і ў нас будзе чэмпіянат свету, і яны менавіта хацелі, каб ён сваю кар'еру не скончваў, а працягнуў яе яшчэ да дацягнуць Ну так, тады павінны перамагчы Месі. Ну, прыблізна такая ж самая гісторыя, то бок амерыканцы сапраўды вялікія майстры, каб зрабіць вось гэтае шоу, нагнетанне. Вось мы бачым, ну, з такіх ліг, куды, да, на пенсію з'язджаюць еўрапейскія футбалісты, там у Саудаўскую Аравію, там ці куды едуць, там проста плоцяць грошы, то бок там не робяць гэтае шоу. Штаты сапраўды, яны не проста вытрачаюць там шмат грошаў, яны, ну, робяць якасць, і яны гэтыя грошы, мне падаецца, вяртаюць. А што стала так галоўным адкрыццём гэтага мундыялю для вас? Ці хто? Каба-Верде. Так. Я да вас прыходзіў перад стартам, пераносіў сцяг, і вось бачыце, я як бы бачыў наперад. Ну, калі шчыра, не адкрыў чэмпіянат для мяне нейкіх новых імёнаў. Вазінья? Вазіння, ну гэта паня, слухай, гэта такая часовая ўспышка, так? Але менавіта новых зорак сусветнага футболу гэты турнір, прынамсі, пакуль не адкрыў. Ну, то бок, я нават зараз сачу за трансферным акном еўрапейскіх клубаў. Няма такога, як звычайна паляванне, што вось ён выстраліў на чэмпіянаце свету, пайдзём за ўсе грошы свету набываць гэтага гульца сабе. Такога цяпер няма. Таму адкрыццё, ну вось менавіта такі вот, гэтыя рабацягі з Каба-Верде, прыемнае адкрыццё ў гэтым плане. А для цябе, Ярослаў? Я таксама вось згодны, што не было такіх адкрыццяў. Ну, тыпу, што Холланд, ну так ён ужо і быў. Мы яго ведалі і да таго. Добра, а правал? Кто? Правал. Вот галоўны правал. Не ведаю, там, як судзілі, мабыць, тэлефанаванне Трампа, вось гэта дзіва. Чырвоная картка з Трампам. Тэлефанаванне Трампа я б ввогуле вынес за дужкі, бо гэта, ну, гэта нават вы абмяркоўвалі гэта са спадаром Фрыдманам, і тут, ну, няма чаго дадаць. Бо тут не можа быць два меркавання. Наконт суддзя, вось я размаўляў з нашым беларускім суддзёй Віталіем Аніхімоўскім, і ён проста, як суддзя, ён, ну, вельмі любіць гэтую гісторыю, я не магу зразумець, як судзіць, бо просто надта дзіўна. То бок ён кажа, што не, там, не згодны з тым, што Аргенціну неяк цягнуць, кажа, не, ну, тыпу, я нічога не заўважыў, але сапраўды вельмі дзіўна судзяць, вельмі шмат скандалаў і па справе скандалаў. Няма адзінага падыходу, вось, у прынцыпе, з чаго нарадзілася вось гэтае паняцце пра тое, што Аргентыну цягнуць, бо нават у матчах, у адных і тых жа матчах аднолькавыя сітуацыі трактаваліся па-рознаму. Канешне, тут ну, як мінімум, ні ў кога няма доказаў і не можа быць доказаў пра нейкі там зговар на карысць Аргентыны, але проста калі гэта адбываецца ў адным матчы, потым у некалькі матчах адной каманды, то задаюцца пытанні. Як бы зразумела, што больш статусная каманда, суперзорка, і суддзі таксама людзі, яны таксама проста па-чалавечы, так трошкі з піетэтам, трошкі вось з нейкім такім з поглядам, як на небажыцеля глядзяць. Ну, але як бы сапраўды нейкай змовы я б, ну, не пабачыў хіба. Месі. Ведаеш, маладзец. Што тычыцца галоўнага правала, прабач, вельмі хутка, зборная нямешчына. Калі мы кажам толькі пра футбол, нямешчына. Англія? Англія, Тухель у паўфінале. Ну, я быў вельмі... Тухель — гэта трэнер зборнай Англіі, я быў вельмі здзіўлены. Гэта, ну, брыдкае ж нешта такое. А Англія — гэта Тухель, такі Тухель ужо. Калі, карацей, зборная Англіі пачала там рыць акопы за 20 хвілін да канца матчу, выпускаць там усіх цэнтральных абаронцаў, што ёсць. Ну, я, калі глядзеў гэты матч, я вельмі быў здзіўлены, і я так скажу, што добра, што ў гэтым сэнсе, хоць я і заўзеў першапачаткова за Англію, добра, што Англія не выйшла ў фінал, бо гэта было б цяжка проста глядзець. І Саша таксама так? Да, яны атрымалі проста за гэтую сваю трусасць, як бы за тое, як фармаваўся яшчэ склад зборнай Англіі, тут таксама былі асобныя пытанні. Менавіта. Таксама былі асобныя пытанні, ну, але вось менавіта, калі ты за паўгадзіны да фінальнага свістка проста пачынаеш акапвацца, выпускаеш 2-метровых абаронцаў,
і пры гэтым ты прапускаеш пасля удару галавой, то гэта, по-моему, карма і справядлівасць просто яе вышэйшая. Як бы. А Дзяніс лічыць, што гэта было вельмі прыгожа, бо там вялікія лічбы. Калі Пра матч за трэцяе месца. Ён нікому не цікавы, на жаль, гэта ўжо так. Хаця ён быў сёння шыкоўны. Слухайце, а хто пераможа сёння? Іспанцы. Іспанія. Хаця, Вы прынцыпова гэта кажаце? Не-не-не, ну, мне, напрыклад, было б прикольна паглядзець на гісторыю, што Мессі бярэ другі чэмпіянат свету, просто залатымі літарамі ўпісвае сваё імя ў гісторыю, нават не ў футболе. За Аргентину. Нават не ў футбола гісторыю, а ўвогуле ў гісторыю спорта сыходзіць ультра прыгожа. А ён адзіны такі? Не, там шмат же было. Бразільцы выйгравалі. Бразільцы выйгравалі некалькі разоў, таксама 2 разы запар, і там, по-моему, былі гульцы, якія гэта паправілі. Вось у нашым часе, да, у новым такога не было, і ну калі гулец у 39 год 8 плюс 3 робіць 8 галоў 3 асісты, ну якія тут могуць быць да яго пытанні, ну тыпу, што там яго цягнуць, не цягнуць, не, ну гэта сапраўды якасць. З другого боку, так гістарычна склалася, што за Іспанію гуляюць Эрнан Кортес, Франциско Пісаро. Як гэта пачалося 500 гадоў таму, з часоў канкістадораў, Іспанія і Паўднёвая Амерыка. Ведаеш, баця ў 2 гадзіны ночы пачаў футбол абмяркоўваць. Прыйшоў з бацей паглядзець футбол, Дзе вы будзеце глядзець? Мы робім вялікі івент, вось сёння мы глядзім фінал. У нас ужо солдаут, ужо ўсё просто не набыць квітку, але дзякую вялікім всім, хто сёння прыйдзе, мы будзем ладзіць сапраўднае шоу. Фух, вельмі чакаю фінал, я думаю, гэта будзе сапраўды вельмі клёвая гульня. І мы паспрабуем зрабіць, да, з Сашам Івулінам паспрабуем зрабіць яшчэ як мага лепей. Ты, Саша, занял уже место у бары? Не, я буду глядзець дома, потому что гэта той самы матч, дзе я б хацеў, каб прайгралі абедзве каманды. Вось калі глядзець мой рэйтынг з усіх удзельнікаў чэмпіянату свету, то Аргентына і Іспанія былі недзе побач са зборнай Кюрасао і Іорданіі, вось недзе там, у самым-самым нізе для мяне асабіста. Таму гэты фінал мне цікавы будзе, так скажем, просто паназіраць за ўзроўнем, паназіраць за судзействам зноў-такі, паназіраць за, магчыма, апошнім матчам Мессі, як бы хто да яго не ставіўся. Магчыма, апошнім матчам Мессі. Думаеш, не скончыць кар'еру? Ну, як мінімум, магчыма, апошнім матчам Мессі на чэмпіянаце свету. Тут ужо так, тут ужо нават не... Не, 4 гады я не здзіўлюся. Як вы лічыце? Раз у 4 гады. За стола. Ну, як алімпійскія гульні. Чаму... Откуда я могу ведаць, як часто праходзіць чэмпіянат свету? У мяне ёсць пытанне. Скажыце, сябры, а ці да беларускамоўнага каментара узрос нейкі імпэт і павага, і ці больш цікавяцца беларускамоўным каментаром па футболе? Бо я бачу, напрыклад, што ў трэці, калі нехта каментуе па-беларуску ў Беларусі, гэта там цэлая падзея, людзі пішуць, вау, так можна? Трэц у Інстаграм адразу чытаеш, глядзіш, як все ў захапленні ад такіх каментароў на беларускай мове. Мы нават з вами чыталі гэтыя каментары. Ну, бо сапраўды гэта падзея, калі там Павел Баранаў просто каментуе па-беларуску, мне падаецца, нават людзі не слухаюць, што ён кажа, а просто слухаюць вось гэтую форму, то бок як ён валодае беларускай мовай, і гэта ўжо сапраўды топ-з'ява. І ну, мне падаецца, што ну, калі мы там у сэнсе беларускай мовы, мне падаецца, што гэта вельмі клёва, калі беларуская мова гэта не проста пагаварыць пра... Ну, карацей, калі беларускую мову можна выкарыстоўваць і ў спорт абмяркоўваць, і эканоміку, там, не ведаю, і што хочаш. Я памятаю, калі на пачатку 2000-х Алесь Круглякоў каментаваў Еўрабачанне на беларускай мове. Усе таксама былі ў захапленні. Як лёгка здзівіць беларусаў. Але я скажу, што гэта хіба, ведаеце, проста яшчэ эфект соцсетак, якіх ўсё больш і больш, вось гэта эфект Трэц, бо Павел Баранаў не першы год каментуе па-беларуску, я памятаю, як мінімум вось у супольнасці заўзятраў заўсёды гэта было проста нешта вау. Зараз, калі знаходзіш рарытэтныя відэа гола Герасімца камандзе Нідерландаў, напрыклад, і калі там Навіцкі каментуе па-беларуску, увесь Дынама ў бел-чырвона-белых сцягах, людзі таксама ў захапленні, і да тых часоў у 2026 на Ютубе пішуць каменты пра тое, які гэта як бы космас. Таму як бы проста
гэта стала зараз шырэй, людзі пра гэта больш размаўляюць у соседках, якіх стала яшчэ. Хлопцы, дзякуй вялікі, і я не ведаю, Александр Фридман казаў, што пераможа Аргентына, нашы хлопцы Ярослав Пісаренко, Александр Бородзенко, што пераможа Іспанія, а мы з вами даведаемся хутка, за каго заўзелі на гэтым чэмпіянаце міра нашы гледачы і каго яны вось бачаць пераможцы чэмпіяната свету. Ну а пакуль Андрей Сульжыц нам распавядзе нам нейкія дэталі, нешта там збірае, а мы з вами паглядзім, хто Беларусі зарабляе на чэмпіянаце свету, не гледзячы на санкцыі. Пакуль традыцыйны бізнес у Беларусі спрабуе выжыць пад санкцыямі, а заходнія кампаніі збягаюць з краіны, адна сфера перажывае сапраўдны залаты век. Беларусь паціху ператвараецца ў галоўны гульнявы хаб рэгіёна. Букмекеры і онлайн-казіно тут не проста зарабляюць, яны літаральна купілі рэкламны рынак краіны, спорт і нават сталі новым прытулкам для беларускага IT. Увесь гэты шматмільярдны банкет, канешне ж, працуе пад самым высокім дахам. Гістарычна гульнявы бізнес у краіне шчыльна кантралюе сям'я Лукашэнкі. Сярэдні сын дыктатара Дмітрый праз свой прэзідэнцкі спартыўны клуб курыруе буйныя латарэі і сочыць за тым, каб грашовыя патокі ад казіно і ставак ішлі ў правільныя кішэні. Для буйных брэндаў накшталт Бетера ці Фонбет лаяльнасць да сям'і – гэта галоўны купон на бяспечную працу. Найбольш яскрава гэтая татальная дамінанта бачная ў спорце. Беларускі футбол сёння фізічна не здольны існаваць без букмекераў. Нацыянальны чэмпіянат афіцыйна перайменаваны ў Бетера вышэйшую лігу. Больш за тое, у краіне існуе цэлы футбольны клуб, дарэчы, дзейны чэмпіён краіны, які названы ў гонар букмекерскай канторы Макслайн. Рэклама ставак цяпер паўсюль, ад бартоў на стадыёнах да маек футбалістаў. У іншых сферах проста няма грошай, каб перабіць гэтыя каласальныя бюджэты. Але самы нечаканы паварот адбыўся на рынку працы. Раней мяжой мараў для беларускага айцішніка быў ЕПАМ або перспектыўны амерыканскі стартап. Цяпер, калі працаваць на захад з Беларусі стала амаль немагчыма, менавіта букмекерскія канторы сталі галоўным працадаўцам для мясцовага IT. Гэмблінг кампаніі прапануюць шчодрыя заробкі ў валюце, ператвараючы маральны выбар распрацоўшчыкаў у простую парадыгму. Працаваць на шэры бізнес, але мець добрыя грошы тут і цяпер. Выніковы месадж. Беларусь ператварылася ў рэгіянальны Лас-Вегас на мінімалках, дзе пад выглядам спартыўнага азарту працуе магутная машына па выпампоўванні грошай, завязаная на самых уплывовых людзей краіны. Усе зарабляюць на футболе, вы паглядзіце. Ну, цікава. Нават в Беларусі, у якой футбола амаль няма. Час і нам зарабляць. Так, зараз паговорым блізкай тэме футболу, пра суддзяў, але не пра тых, которые судзяць футбол, а тых, пра якіх мы гаварылі ў пачатку праграмы, якія незаконна судзілі беларусаў, што рабіць з гэтымі людзьмі, што рабіць з міліцыяй, з гэтымі всякімі людзьмі, следчымі і гэтак далей, з усімі дзяржаўнымі інстанцыямі. І вось нам пішуць, што следчым было наўпрост загадана, што часам не да законаў. І яны гэта ўсё прынялі, ніхто не выказаўся супраць. Усіх следчых далоў. І таксама вялікая дыскусія разгарэлася, ці трэба прытрымлівацца ўсё-такі закону да тых, хто быў беззаконнікам і закон скарыстаў супраць людзей. Вельмі такая, да, небяспечная тэма. Пішуць нам, што гэтыя людзі давалі прысягу Рэспубліцы Беларусь, а не сістэме. Суддзі парушаюць закон і нават сваё ўласнае заканадаўства. Непасрэдна так і ёсць. І вось адзін з каментатараў нам напісаў: юрыстам законнасць, а народу справядлівасць. Просто калі прыйдзе час, не замінайце людзям, напісаў чалавек, не спешыце яго асуджаць або хваліць, але ён жа нам зрабіў донат у 20 беларускіх рублёў прыкладна. За грошы... Не трэба. Дякую вялікі вам за донат, і мы пераходзім да тэмы футболу. Вельмі жывая тэма гэта аказалася, і пішуць нам, спачатку пачнем з букмекерскіх прагнозаў, пра якіх мы только што паглядзелі. 4-2 Іспанія пераможа, піша адзін. 2-1 будзе рахунак. Ямаль не заб'е, Мессі заб'е адзіны гол за аргентынцаў. Жарцікі нам пішуць. Калі ў іспанцаў будзе выдаленне, то вар Аргентина, ад слова вар, паўторы ў футболе, в Аргентина выйграе, а FIFA гэта зможа арганізаваць. Вар гэта сістэма паўтораў. Калі суддзя свіснуў, пачакайце, пашоў паглядзеў па телеку, вярнуўся, і вот аргентынцаў абвінавачваюць, што яны каго-то падкупілі, ёсць такая вот чалавек глядзіць і бачыць, што гэта парушэнне, але кажа, не, ўсё было чыста. Яны записываюць, ты ведаеш футбол? Да, і па телеку паказваюць.
Я за Аргентину, пишуть. У супрацьстаянні метрополії і колонії я завжди за колонію. Нават былую. Тут Вось, близько. Вось тое, што я і казав. А от поразмовляем. Я быў за Гішпанію. Так. А вось Ой. нам яшчэ пишуть. Пасля Каба-Верде няма за каго заўзець. Часткова Марока падтрымаю. ж яшчэ было. Ще Марок. Ну, але Марока моцна Цікавае грае. нешта там было. Мне падаецца, што цяперашні чэмпіянат свету хутчэй сацыяльная з'ява і жаданне атрымаць невялікую порцыю свежага паветра. Чэмпіянат свету скончыцца заўтра, а нашыя праблемы застануцца. Дарэчы, так і будзе эндорфінавы дафамінавы адкат, калі Так. усе жылі падзеі, а пасля так, а што рабіць цяпер кожны Такое дзень? добрае слово адкат. Да. Мы ведаем яго добра. Дзяніс, для цябе каментар. Футбол ужо не той. Вось у маім дзяцінстве, калі я заўзеў за Нідерланды, Руд Гулет, Марко Ван Бастен, Куман. Вось гэта быў футбол. Да, Денис, мажліва, даже быў фанатам футбола і заўзеў за міждуреччя. Плаціні, Мішель Плаціні, хлопцы, ай, Так, глыбокая аналітыка, паехалі. Футболу няма, ёсць палітыка, якая робіцца на базе футболу. Зразумела, Вось. дакладна. Фінал будзе дакладна горшым за матч за трэцяе месца. Учора лік Учора быў было 6-4. І, напэўна, будзе складана сапраўды пераплюнуць. І пішат, што сёння ноччу нібыта тэніс паглядзеў, 6-4, хочацца і сёння. На гэтай ноце дзякую. Лепшы жарцік, дзякуй Добры вялікі. жарт. Дзякуй вялікі, раніца з До Белсатам. пабачэння. Глядзім з вами разам 6-4. фінал чэмпіяната свету. 1-0 Аргентина пераможа. 1-0 Аргентина пераможа. Все. Притуляй мяне, калыхай, у сне павяртай назад у дзіцячы свет, да цябе